Асвіта інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ у эфіры навіны час мясцовы ў студыі Юлія Крук і галоўнае сёння. 4 суботнікі распараджэння Маладзечынскага райвыканкама зацверджаны фронт работы па вясеннім добраўпарадкаванні тэрыторыі і навядзенні парадку на зямлі. Развіццё беларускага грамадства на глебе нацыянальных каштоўнасцяў актывісты культурнага праекта «Будзьма беларусамі» наведалі дзіцячы сад. У Беларусі стартавала заключная серыя гульняў хакейнага турніру сярод аматараў на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. 4 суботы, 4 суботнікі распараджэннем Маладзечынскага райвыканкама зацверджаны фронт работы па вясеннім добраўпарадкаванні тэрыторыі і навядзенні парадку на зямлі. Кіраўнікі прадпрыемстваў і арганізацыі ўсіх форм уласнасці павінны арганізаваць работу згодна з планам мерапрыемстваў. Сярод першачарговых задач прывядзенне ў парадак знешніх фасадаў будынкаў, азеляненне тэрыторыі, знос старых пабудоў, уборка прыдарожных палос і месц масавага адпачынку людзей. Пасадка дрэў, належны парадак на месцах воінскіх і грамадзянскіх месц пахаванняў і могілках. І, зразумела, збор і вываз смецця пасля зімы. Прадугледжана, што ў красавіку маладзечынцы выйдуць на суботнікі 14, 21 і 28 числа, а 5 мая адбудзецца фінальны этап уборкі тэрыторыі гэтай вясной. Праверка ведаў ва ўстановах адукацыі з 5 красавіка праходзіць апошні этап рэпетыцыйнага тэсціравання па школьных прадметах. Які настрой пануе ў патэнцыяльных кандыдатаў на студэнцкія білеты, якія змены чакаюць абітурыентаў у рэпартажы нашага карэспандэнта. Спрэчкі пра тое, якая форма уступных экзаменаў больш правільная, не сціхаюць да сённяшняга часу. У Беларусі цэнтралізаванае тэсціраванне упершыню правялі 13 год таму, і яно фактычна выцесніла традыцыйныя іспыты з абавязковай экзаменацыйнай камісіяй. Цяпер у школах праходзіць 3-й этап праверкі ведаў будучых абітурыентаў. Хтосьці будзе штурмаваць прыступкі вышэйшых навучальных устаноў упершыню, а хтосьці і праз дзесяткі год пасля заканчэння школы. Я как выпускник ходил на первый этап, на второй, посмотрел свои баллы. Ну, конечно же, главной целью является подготовка к ЦТ и научиться заполнять бланк, посмотреть на задания. Задания меняются. Каждый РТ немножко по-своему разное. И сегодня хочу тоже попробовать свои силы. Это английский язык важен для меня, так как это мой профильный предмет. Падчас пробнага тэсціравання педагогі навучаць абітурыентаў многім карысным рэчам. Правільна запаўняць бланкі адказаў, рацыянальна размяркоўваць час, псіхалагічна настройваць сябе на добры вынік і умовы ствараюць прыбліжаныя да баявых. Уваход толькі па пашпартах, падказкі сябру гэта не тэлешоу, мабільныя тэлефоны і смс-кі пачакаюць. Між іншым, 10-класнікі таксама могуць запісацца на пробнае тэсціраванне на розныя прадметы. Пробныя тэсты ставяць вучняў роўныя умовы, але педагогі лічаць, і не без падстаў, што ёсць розныя моманты, якія патрэбна адкарэкцировать. Трудность в том, что выпускники за курс средней школы сдают сугубо устный экзамен, а поступая в вузы, они сдают экзамен письменный в форме ЦТ, в форме тестирования. У нас в школьном экзамене примат устной речи, понимания, общения, а на вступительных экзаменах письменная грамматика в основном. Новыя правілы па ЦТ плануецца ўвесці з наступнага года. Сёлета вялікіх перамен не чакаецца. Абітурыенты задаволены, што сертыфікаты цяпер сапраўдныя 2 гады і замест 3 прадметаў можна здаваць 4. А пакуль, атрымаўшы вынікі тэстаў, школьнікі могуць падкарэкцировать свае прабелы па пэўных тэмах. Тым больш, што абсалютная большасць абітурыентаў з профільнымі прадметамі і будучымі прафесіямі ўжо вызначыліся. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Гандаль па-за законам. У прадаўца настольных гульняў канфіскавалі партыю гашышу. Падазраваны ў незаконным абароце наркотыкаў 40-гадовы індывідуальны прадпрымальнік з Маладзечна. Як паведамляюць ва ўпраўленні ўнутраных спраў Мінаблвыканкама, затрымалі нядбайнага бізнесмена прама на гандлёвым аб'екце, размешчаным у адным з буйных гандлёвых цэнтраў горада. У мужчыны выявілі 20 кавалачкаў наркотыку, а па месцы жыхарства яшчэ 60. Зелле захоўвалася ў шафе, у
узяў адным з кішэняў верхняга адзення ў палімерным пакеце. Усяго у агульнай складанасці ў маладзечанца канфіскавана больш за 90 грамаў гашышу. Сам жа затрыманы пераконваў праваахоўнікаў, што наркотык захоўваў выключна для ўласнага спажывання. Наркакантралёры працягваюць вышуковыя дзеянні. Развіццё беларускага грамадства на глебе нацыянальных каштоўнасцяў. Актывісты культурнага праекта «Будзьма беларусамі» наведалі дзіцячы сад нумар 1 у Маладзечні. Яраш Малішэўскі і Антаніна Хаценка прыехалі з мэтай дапамагчы дашкалятам усвядоміць і папулярызаваць каштоўнасці, што ёсць у людзях, мове, шматвяковай гісторыі і культуры Беларусі, расказаць пра традыцыі і абрады святкавання Вялікадня. Падрабязней у нашага корэспандэнта. Аўтэнтычныя музычныя інструменты, абрады, песні і гульні. Святкаваць Вялікдзень з маладзечанскімі дашкалятамі прыехалі актывісты грамадска-культурнага праекту «Будзьма беларусамі». Сталічных гасцей, маленькія выхаванцы і дарослыя сустрэлі з цікавасцю. І не дзіўна, хаця музыку, гісторыка Яраша Малішэўскага дзеці установы бачаць не ўпершыню, ведаюць. Фармат такіх сустрэч заўсёды розны. Праз розныя акалічнасці для беларусаў так апынулася, што забытыя сталіся многія інструменты, многія звычаі. І тут яны гэта упершыню часта людзі для сябе бачаць, але такое не забываецца. Такое не забываецца, пачынаецца нешта такое глыбокае. Людзі сустракаюцца з песнямі, з інструментамі, з традыцыямі. І гэта закладаецца. Асабліва гэта, мне падаецца, істотна для такой вось малечы. Кампанію музыку склала паэтка, публіцыст, этнакультуролог Антаніна Хаценка. Не першы год яна займаецца даследаваннем абрадавага народнага календара звычаёвай культуры. Выдала кнігу пра народныя традыцыі, публікавала шмат артыкулаў. Сёння тут яна з галоўнай місіяй абудзіць у сэрцах малечы цікавасць да гісторыі, пашану да ўсяго жывога. І водзяць нас дарогі па ўсёй краіне. Вось так збіраемся купкай, гуртом, альбо ўдвох, як з Парыж, і едзем да людзей. Самі сябе цешым, і ў людзях абуджаем нешта вельмі старажытнае, глыбокае, яснае, светлае, бо за цывілізацыйнымі усялякімі пераменамі чалавек забыўся, што ён частинка прыроды. І ад гэтага чалавеку стала трошку адзінотна. Что мы робім? Мы прыязджаем да маленькіх дзяцей, да ў садкі, да школьнікаў, да студэнтаў таксама. І нават з дарослымі людзьмі сустракаемся і спрабуем абудзіць вот гэты старажытны ген, будзем казаць. Каб людзі, прыгадаўшы сябе вось гэтай часцінкай жывой клетачкай прыроды, вярнуліся да той міфалагічнай сведамасці, наколькі это магчыма ў сучаснасці, і шанавалі ўсё жывое. Біткі, гуканне жаўрукоў і карагодай. Такая народная анімацыя прыйшлася даспадобы маленькім беларусам. Кіраўніцтва дашкольнай установы пацяшаецца. Прыблізіць дзетак да роднага ўдалося яшчэ на адзін крок. Раз в неделю у нас белорусскоязычный день проходит. Это четверг, когда все сотрудники разговаривают с детьми на белорусском языке, все занятия проходят на белорусском языке. Совместные мероприятия какие-то с родителями мы проводим. Готовимся к праздникам. Сегодня у нас в гостях Яраш Малишевский и Антонина Хаценка. К нам они приезжают не просто с какими-то подарками и развлечениями. Они нам приносят самое главное – это белорусскую речь, которую дети не так часто слышат сегодня. В рамках годовой задачи по патриотическому воспитанию мы продумываем различные мероприятия и вот приглашаем к сотрудничеству известных белорусских людей. Мэта кампаніі «Будзьма беларусамі» развіццё беларускага грамадства на глебе нацыянальных каштоўнасцяў. Актывісты спадзяюцца, што па прыкладзе першага сада пойдуць і іншыя установы, прычым не толькі дзіцячыя. Інна Пудакевіч, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Свята, напоўненае дабрынёй і любоўю, праваслаўныя хрысціяне святкуюць Вялікдзень. Увесь гэты тыдзень у храмах служацца ўрачыстыя літургіі і адбываюцца крыжовыя хады. Тэму працягне наш корэспандэнт. Вялікдзень у Беларусі – самае галоўнае свята нават для тых людзей, хто ў царкве бывае вельмі рэдка.
Пасха узгадваецца ва ўсіх з дзяцінства, калі дамы напаўняліся водарам велікодных пірагоў і, здавалася, само паветра дыхае атмасферай урачыстасці. Так было, ёсць і будзе. Старэйшымі пакаленнямі перадаюцца ў сем'ях традыцыі. І як хочацца, каб моладзь ведала не толькі асновы камп'ютарных тэхналогій, але і асновы праваслаўнай веры. Апошнее для души и сердца нашмат важней. Мои родители меня приобщали к этому торжеству, к этой святости. И поэтому вот и я стараюсь в храм обязательно приводить своих детей в такие торжественные светлые. Увесь гэты тыдзень адзіны ў годзе. Урачыстая літургія служыцца пры адчыненых царскіх вратах, як бы адкрываючы кожнаму нябачны духоўны свет і пасяляючы ў душах надзею на выратаванне. Пасты па серадах і пятніцах адменены, а любы чалавек можа падняцца на званніцу і звонам абвясціць усім аб воскресенні Господа. У суботу светлай сядміцы веруючым раздаюць артас, асвечаны хлеб, які сімвалізуе Хрыста. Падчас крыжовых хадоў яго носяць у знак таго, што Ісус сярод нас. Усе службы ранішнія і вячэрнія вельмі прыгожыя і светлыя. Яны складаюцца ў асноўным выключна з песнапенняў. І святары прапаноўваюць вернікам абавязкова падзяліцца велікоднай радасцю з кожным. Мы должны эту неделю посвятить Господу нашему Иисусу Христу воскресшему, посещать богослужения, отложить все житейские дела на потом, не сидеть дома, а идти к родственникам, к друзьям, возвещая эту великую радость. В эту светлую седмицу, и не только в эту, мы еще с большим усердием должны посещать немощных, кто не может прийти в храм, инвалидов, престарелых, может кто-то без родственников, одиноких людей, навестить им, принести эту радость воскресения Христова в их дом. Яшчэ на гэтым тыдні ў пятніцу азначаецца дзень судатворнай іконы «Жываносны істочнік» і бывае малое асвячэнне вады. А заканчваецца светлая сядміца на 8-й дзень, у Фамін тыдзень. Але яшчэ да ўшэсця у храмах будзе гучаць велікоднае «Христос воскрос», на што веруючыя дружна паспяшаюцца адказаць традыцыйнае і радаснае, ідучыя з глыбінь вякоў. Сапраўды ў воскрос. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. І навіны спорту. У суботу ў краіне стартавала заключная серыя гульняў хакейнага турніру сярод аматараў на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Першы матч фіналу адбыўся 7 красавіка ў Маладзечні ў Лядовым палацы. За тытул чэмпіёнаў змагаліся хакеісты з Мінскай вобласці і каманда прэзідэнта. Для гледачоў матч стаў сапраўдным спартыўным шоу. З першых хвілін хакеісты абедзвюх каманд змагаліся за кожны розыгрыш і магчымасць забіць шайбу ў варота саперніка. За лядовым паядынкам з трыбун назіралі сотні балельшчыкаў сталічнага рэгіёну, у тым ліку кіраўніцтва Мінскай вобласці. Па выніках 3 перыядаў перамогу атрымала каманда кіраўніка дзяржавы. Гульня скончылася з лікам 12-8. Лепшымі хакеістамі матчу пераможцаў назвалі Вадзіма Пякарскага і Александра Зелянко. У другой камандзе Максіма Цішкін і Александра Бурмістронка. Нягледзячы на вынік сустрэчы, у Мінскай вобласці яшчэ ёсць шанс на перамогу. Чэмпіён вызначыцца па серыі з 2 перамог. Наступная лядовая сустрэча пройдзе 14 красавіка на сталічнай Чыжоўка-арэне. Рэспубліканскі турнір сярод аматарскіх каманд праходзіць у Беларусі ўжо ў 11-й раз. А гэта ўсе навіны да гэтага часу. Наступны інфармацыйны выпуск глядзіце заўтра, 10 красавіка. Эфірныя матэрыялы ў любы час даступныя на YouTube-канале МКТБ і сацыяльных сетках. Наперадзе прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. Усяго добрага і да сустрэчы.